гэтым выдатным свяце мы не ўпершыню ўжо. Кожны год намагаемся тут нешта такое цікавае паказаць. Сёння мы прывезлі фотозону, дзе можна прымерыць нейкія рэчы, мадэлі нашай гістарычнай рэканструкцыі. Таксама можете бачыць, там на полі праходзіць такая сеча лютая. Гэта для бітвы на мяккай зброі. Детки вельмі любяць такое задорное. Таксама у нас ёсць прадстаўлена на столе настольныя гульні сярэднявечча. Навучаем, показываем правілы. Там у нас и дальтозах, нефатафал, гульні, якія прыйшлі з нас з далёкай антычнасці, з Рыма, са Скандынавіі. Вельмі былі папулярны таксама ў сярэднявеччы. Ну і таксама можам апранаць і дзяўчат, яны там любяць тогда наряжацца княгінямі нейкімі, князёўнамі. Калі ў беларусы будзе цікавасць да яе культуры, да яе гісторыі, мастацтва, былі б мы, а ўсё астатняе будзе з намі.